Вітаю вас, шановні глядачі. У ефірі телеканал Белсат, і з вами я, Галина Абакунчик. І ми розпочинаємо пряму трансляцію з військового параду у Мінську, який присвячений 75-годдю перемоги, так офіційно він називається. Зараз ми знаходимося у центральній частині Мінську. Тут літерально за кілька сотень метрів знаходиться трибуна, де будуть розміщені вышэйшыя дзяржаўныя асобы, іншыя ўдзельнікі параду, а таксама вось па гэтай дарозе неўзабаве пройдзе вайсковая тэхніка і войскі. Плануецца так, што ўдзел у парадзе прыме больш за 2000 вайскоўцаў, прыйдзе цяжкая тэхніка, авіяцыя і неўзабаве гэта ўсё дзейства распачнецца тут вось па гэтай цэнтральнай вуліцы. Ну, перш чым яно распачнецца, я колькі хвілінаў скажу, як сёння выглядае Мінск ад раніцы. Ну, чырвона-зялёная тэматыка, упрыгожванні, сцягі гэта дамінуюць у цэнтры горада, асабліва ўжо некалькі дзён. А сёння ад раніцы, літаральна ад 6 гадзіны зменены маршрут грамадскага транспарту, аўтобусы, тралейбусы, маршрутныя таксоўкі, якія хадзілі гэтымі вуліцамі, накіраваныя ў абыход, альбо проста стаялі на вуліцах, перагароджаныя машынамі ДАІ. Таксама сёння мне ўпершыню давялося ўбачыць, як на прыпынку грамадскага транспарта невялічкія школьныя аўтобусы, менавіта з такой атрыбутыкай школьныя і з налепкамі дзеці, збіралі на прыпынках асобных дарослых, мужчын і жанчын прыгожа апранутых. Пасля гэтай аўтобусы давялося бачыць каля адміністрацыю раёна, у прыватнасці каля Ленінскага раёна, гэтыя аўтобусы і больш вялікія. Ну так, трэба разумець, што адміністрацыя збірае удзельнікаў на гэты парад. У цэнтры горада, чым бліжэй да гэтага месца, тым больш гэтай тэхнікі, аўтобусаў, якіх ужо з лагатыпамі па знакамі абласцей. Мне прыватнасці давялося бачыць Гомельскую і Магілёўскую вобласці, падпісаныя аўтобусы, так, з якіх выходзілі людзі, літаральна шыхтаваліся і ішлі ў бок параду. Усе яны трымалі ў руках чырвона-зялёныя сцяжкі, мелі такія стужкі чырвона-зялёныя, але ні наводным я не бачыла ніякіх мераў бяспекі, скажем, там, масак ці пальчатак нейкіх. Ну, тут мы бачым вайсковую тэхніку, якая, напэўна ж, пойдзе парадам. Пакуль што яны стаяць у чаканні. Тут перагароджаная дарога ад машын. Ну і літаральна адсюль ужо, можна сказаць, пачынаецца такая частка, галоўная частка, дзе будзе адбывацца гэты парад. Дык вось, у дварах, менскіх дварах сёння вельмі шмат гэтай вайсковай тэхнікі, вельмі шмат машынаў міліцыі, тых аўтобусаў з розных абласцей, як я ўжо казала. Але сёння мне не давялося пабачыць ніводнай машыны хуткай дапамогі. Вот на ўсю гэтую колькасць людзей не было ніводнай машыны, праехала толькі адна з іх, і тое выглядае, што яна выехала на выклік, бо аб'ехала пэўную тэрыторыю і знікла. Ну і ў гэтай сувязі, напэўна, варта ўзгадаць, па-перша, варта паглядзець все ж такі, як тут ужо выглядае бліжэй да галоўнай часткі, да цэнтральнай. Ну, як бачым, тут усе ў чаканні, тут усё кантралюецца службамі рознымі. Наведнікі ідуць ужо чым бліжэй да свята, тым больш яны маюць такія, я так разумею, што дазволы ці прапускі, таму што там ужо ёсць спецыяльныя металашукальнікі, это ўжо на самую асноўную частку. Ну, а тыя гледачы, якія не маюць персанальнае запрашэнне, напэўна, тое знаходзяцца вось тут на узбочынах. Людзі прыселі ў ценьку, каб з вышыні назіраць за гэтым дзействам. Я думаю, што нашы гледачы вельмі добра ведаюць тую атмасферу, у якой праходзіла падрыхтоўка гэтага святкавання. Я коротка нагадаю, што рашэнне правядзення параду прыняў Александр Лукашенко з фармулёўкай «Мы не можам яго адмяніць, яго чакаюць тысячы людзей і ветэраны нас не зразумеюць». Ну і таксама паабяцаў, што ніхто не будзе на гэты парад адмыслова прыводзіцца. Аднак, як і заўсёды, неўзабаве, неўзабаве пачалі з'яўляцца ў сеціве і з розных крыніц паведамленні, што ўсё ж такі на парад
Хвіліночку перапыню свой аповед, толькі скажу, што зараз вядуцца абвесткі, супрацоўнікі міліцыі вядуць абвесткі пра тое, што не праходзіць з рюкзакамі, з сумкамі, з нейкімі прадметамі небяспечнымі, з выпіўкай праходзіць нельга. Это я перадаю тыя словы, якія зараз гучаць з гуку узмацняльнікаў, супрацоўнікаў міліцыі. Паспрабуем пачуць гэтыя словы. Запрещается проносить взрывчатые вещества, либо компонентные для взрывного устройства. Гайки, болты, часовой механизм и провода. Ну, калі не дуже чутно, то я паўтару вот тое, што было абвешчана, не праходзіць з нейкімі прадметамі, якія утрымліваюць там нейкія гайкі, балты і нейкія небяспечныя прадметы, нельга праходзіць з гэтымі рэчамі блізка да параду. Ну, я нагадаю, як праходзіла вот эта падрыхтоўка да святак. Я ўжо сказала, што было абвешчана, што ніхто не будзе прыводзіцца адмыслова, але тым не менш былі паведамленні, што ёсць разнарадкі на тое, каб прыходзілі прадстаўнікі устаноў, адміністрацый ад 6 там, да 10 чалавек і гэтак далей. І што нехта будзе мець нейкія ад гэтага прывілеі пасля таго, як это свята адбудзецца, як яны прымуць удзел у іх. І што гэтыя людзі мусяць прыходзіць без масак і без нейкіх абаронных мер мінімальных. Можна бачыць, што сёння мы гэтыя мінімальныя меры прынялі, наколькі яны нам даступны. Нават такім незвычайным выглядам сёння мы праводзім эфір. Так вось, сёння мне давялося таксама бачыць прыбыццё вот этой войскаў, якія неўзабаве пройдуць парадам. Вельмі прыгожай форме, вельмі вялікая колькасць, але ніхто з іх не быў у гэтай масы, у нейкіх абаронных мер. Ну і нагадаю, што не будуць прымаць удзел сёлета вайскоўцы Расіі, што звычайна адбывалася на парадзе, не будуць вайскоўцы Кітая, хаця, пэўна, запрашаліся, не будзе афіцыйных дэлегацый Расіі і Украіны. Усё з прычыны вот этой пандэміі каранавірусу і Всесветной организации здоровья, папярэджанне Всесветной организации здоровья пра непажаданасць правядзення такіх масавых імпрэзаў у такі небяспечны перыяд. Тым не менш, мы бачым, што людзі праходзяць, і перш чым пачнецца гэта імпрэза, я ўсё ж такі хацела бы паразмаўляць з гэтымі людзьмі, якія зараз ідуць. І таксама значу, што не бачу людзей у масках. Добрый дзень. Поразмовляйте с нами, калі ласка. Да, добрый день. Віншуюся святом. Да, спасибо, вас тоже. Дякую вам. Скажите, калі ласка, вы удзельники, запрошенные, яким чином? Не, просто, да, зрители посмотреть, да. Никогда не пропускаем этот праздник. И нават сёлета. Да. Скажите, калі ласка, вот вы зараз идете без масок, ці вы ведаеце, что это небяспечна, ці гэта не небяспечна? Вот як вы ставитеся до того, что такая массовая импреза? У меня маска с собой. То есть там я планирую надеть ее. Ага, вот так, да? Да. А те вы? Я нет. Чему? Хороший иммунитет, занимаюсь спортом, не пью, не курю. Дякую велике. Всего доброго. Вот бачым, ідуць людзі самі добраахвотна і кажуць, што ніколі не прапускаюць такой урачыстасці. Таксама бачым раварыста, паразмаўляем з чалавекам. Добрый дзень. Ці паразмаўляеце? Не хочаце размаўляць. Паразмаўляем з тымі, хто хоча. Вот ідуць юнакі і ў масках таксама. І зноў людзі ідуць. Паразмаўляем з вами, так? Добрый дзень, са святам вас віншую. Скажите, калі ласка, вы тут як? Сами пришли, семьей? Мы россияне. Ага. Живем 2 года в Беларуси, вообще из Орши мы. Приехали на парад первый раз. Ці ведаеце, што парад толькі праходзіць у Беларусі? Да, и это очень важно. На самом деле это важно. И для таких, и для нас. И а что скажете про парад подчас пандемии? Вот як вы до этого ставите? Мы приехали, как видите, с Орши приехали. Никаких таких, особых каких-то не видим препятствий. Молодцы, это здорово. Это огромный бонус всей стране, всему народу, всем вам. Низкий поклон. Дякую вам велике, дякую. Всього доброго. Бачым, ідзе сям'я таксама. Добрый дзень. Паразмаўляеце з нами? Не, таксама не хочаце размаўляць. Будем размаўляць з тымі, хто пажадае. У чаканні этого парада. Добрый дзень, молодой человек. 2 слова. Якія? Вы на параде як удзельник, як глядач, ці просто мимо йшли? Да я хотел заехать, нас не пустили, поэтому мы пойдем назад. Со скейтами нельзя. Куда вы хотели? Посмотреть на парад.
Все. Так, а что думаете вот про парад подчас вот пандемии? Ну, Да я ведаешь? ничего об этом не думаю, честно сказать. Ну, как бы, не знаю, я держусь подальше от всех. Людей мало, вы же видите. Ну, видимо, не знаю, ничего не думаю. Дякую вам велике, дякую Спасибо. велике, всього доброго. Ну, ось удзельнікі таксама, людзі, якія абсалютна вольна сюда заходзілі і хацелі паўдзельнічаць, ну, бачыце, не ўсе змаглі. Ну, я таксама яшчэ нагадаю, што сёння мусіла прайсці імпрэза і ў Бабруйску, і адтуль мы мусілі праводзіць таксама прамы эфір, паведамляць, што там будзе адбывацца ў гэтым горадзе, але з таго, што там затрыманы аператар телеканалу Белсат, вот таким чынам гэты стрым сарваны, гэты прамы эфір, і сёння мы будзем паказваць, што адбываецца толькі ў Мінску. Што адбываецца ў Бабруйску, паказаць мы не зможам. Добрый день. Калі ласка, расскажите, кто вы, с кем вы? Ну, у нас нет времени, мы идем на парад. Зразумела, дякую. Ну, вот так само, бачите, цэлымі сем'ямі людзі ідуць на парад, каб не спазніцца, не хочацца размаўляць, і з іншых прычын. Ну, так само людзі... Добрый день. Поразмаўляйте, калі ласка, з намі. По-перше, віншую со святом, так? И вас. А по-другое, скажите, калі ласка, вы идете сами, по запрошению, яким чином? Мы идем сами. Мы всегда, каждый год обязательно на парад 9 мая. Дедушка генерал-майор. Для нас это святой праздник. Ага. То бок не первый раз удзельнічаеце в Каждый год. Каждый год на протяжении уже довольно многих лет, ну, наверное, с детства, можно сказать, ходим. Скажите, калі ласка, ці сёлета вас вот не палохае удзел у свяце у перыяд вот захворвання, такого піку великого? Ну, как сказать, может и беспокоит, но дело в том, что я, например, работаю в торговле, и как бы через меня каждый день проходит очень много людей, и поэтому, ну, я думаю, если я сюда приду, на меня это не сильно повлияет, потому что, ну, если как бы там не суждено как-то, ну, что болезнь меня коснулась, то несколько тысяч человек, которые проходят через меня каждый день, они кто-нибудь болезнь принесет. Шансов не меньше, да? Да, поэтому как бы нет смысла сильно беспокоиться. Что вы скажете? Также в торговле работаю, и обязательно каждую субботу через меня 80 человек проходит. Да, маска, ну, судьба есть судьба, нет, нет. Дякую вам велике, дякую. Всего вам доброго. Угу. Добрый день, молодые люди. Поразмаўляем з вами, так? Не, спасибо. Жаль. Ну вот, не всех жадаюць размаўляць, но тым не менш людзей йдуць. Добрый день. Скажите нам колькі словаў? Я не иностранец, извините, пожалуйста. Так, на парад. Нет, на парад. Так, дякую. Ну от бачимо, іностранці так само йдуть на парад. Замежнікі, які тут є у Мінську, так само йдуть на парад. Правда, з масками некоторі, ну, але у руках, маски у руках. Ну от бачимо, ідзе сім'я. Добрий день. Я так розумію, тут ціла сім'я, правильно? Да. Скажите, калі ласка, вы сами, вы ізноў жа, як вы идете на парад? Сами, Чему для вас это важно? Тебе это важно? конечно, 75 лет. Очень важно. Да, это Вы идете с кем? С жонкой, с дочкой, я так разумею, да? дочь. А скажите, калі ласка, чому ви не маєте маски? Ви ніколи не носите, ви не носите именно это сегодня на парад? На работе носим, соблюдаем режим. Сейчас соблюдаем дистанцию. Не боитесь, что вот у такой все-таки, ну, великой колькости людей можно, ну, это небеспечно? Пока я не вижу большой колькости людей, поэтому, как бы, опять же, будем соблюдать дистанцию. Дякую вам великий, дякую, всего доброго. Ну, ось так от іде так само жінчинка вже сталого зросту. Добрий день. Повіншуємо вас со святом. Віншуємо. Я думаю, що ви десь там дитя війни, хоче за все, правильно? Не, я не, ну, вообще-то я не дитя войны, я родилась после войны. Я розумію, але все одно вельми, напевно, свояки є, хто воював, Конечно, правильно? отец воевал, вся родня, тетя погибла, много орденов, все. В общем, была медсестрой на фронте, 167 раненых вытащила, за 167, по-моему, орден боевого красного знамени давали. Вот, у него, во всяком случае, был, так говорили. Ну, в общем, много у нас воевало. И отец, и брат его, и сестра была призвана, она вообще комсомолка была, возглавляла организацию комсомольскую, сразу с подружками призвали. Только 2 остались в живых, уже никого на свете нет. Я просто обязана здесь быть. Это для меня очень важно. Я тому і питаюся, да, я тому і запитую, що, напевно, ви йдете не просто так, так? Нет, конечно, я всегда на такие мероприятия хожу. Раньше отец говорил, вот последний парад у него был в 65
85 лет. Вернее, он даже возглавлял ветеранскую организацию в Хойникском районе Гомельской области. Он всегда отвечал за памятники. Вот последний год мы с ним проезжали по всем деревням. В каждой деревне памятник был. И вот он около каждого памятника останавливался и как будто прощался, вот так вот гладил их. А я сидела в машине и плакала, потому что мне казалось, что это уже последний год. Развитание его, Да. да? 85 лет муж был. Вот, ну, всегда говорил, пока мы живы, мы победу никому не отдадим. Скажите, будь ласка, ви сьогодні от ідете, сьогодні незвичайне свято, і воно проходить в такої атмосфері напруженості у зв'язку з захворюваннями. Натурально, что вы По это видите? сравнению со всякими, с тем, что они пережили, для нас просто стыдно не присутствовать на этом мероприятии и не почтить память наших дедов, прадедов. Але вельмі многие країни відмінили гэта свято. Ну, мы же прекрасно понимаем, почему это. Чому? Это чисто политическое мероприятие. Ну, ни для кого не секрет, кто вообще-то неравнодушен, что фактически против нас и маленькой нашей Белоруссии, по которой всегда ходили и топтали ее все века, воевала вся Европа. Все страны вкалывали на Гитлера, все приветствовали его, все подписали договор раньше всех. И сколько Сталин не бился, чтобы международную коалицию создать против Гитлера, плевать все хотели, мягко говоря. Ну, лишь створили Вот. коалицию, все ж таки Какая коалиция это была? В 1944 году, чтобы Берлин попытаться быстрее взять и присвоить себе победу. Вот почему мы действительно на Берлин пошли, хотя готовили за месяц еще, хотя бы, чтобы отдохнули войска. Это вообще было бы просто преступление и позор Западной Европы. Ну, але там але все-таки фашизм, вельмі многие країни, і та ж Німеччина, відмовились від фашизму. Ой, все это такие сказки. Я сегодня слушаю, что они говорят, политики, особенно прибалтийские. Я помню просто, как отец рассказывал, и про бендеровцев, как рассказывал, потому что он сверхсрочно еще служил в ООН. Это был отряд особого назначения, как они боролись с бандеровцем. Не боролись фактически с бандеровцем до 1953 года, пока не умер Сталин. Потом это все дело Хрущев прекратил. Дякую вам велике, дякую велике. Но вы не хотите более не, подробно всё слушать. поверьте мне, не тому. Я уже понимаю починается парад, прекрасно. бачите, уже Я прекрасно понимаю, пошли потому что святочные машины. мы все такие лояльные с европейцами, все их гладим, молчим, замалчиваем. В результате молодежь ми ничего не затронули помнит. вельми складане історичне питання, і вони вельми спречне. Ми їх тут не вирішимо. Спречные? Так, ми їх зараз не вирішимо. Але Я просто думаю, пропоную спреч все-таки о том, подивитись парад. на чьей стороне победа, тут спречек не должно никаких быть. Ну, и не- я не- очень не- довольна, что министр иностранных дел ФРГ сегодня, где-то чуть на прошлой неделе, прямо сказал, что, в общем-то, не надо ставить под сомнение, и это немцы сказали, не надо ставить под сомнение победу советского солдата. Не Что? треба ставити і не треба забивати яким коштом. Дякую вам велике. Дякую. Всього вам доброго, зі святом. Ну, таким чином ми бачимо, вже приїжджають машини урочистої гонорової варти. Ось вони тут розвернулися, військові машини. Треба розуміти, що вже про скільки хвилин розпочнеться сам парад. Прибираються з вулиці автозаки, які перегороджували проїжджу участку. Ну, це треба розуміти, що вже зараз пойде техніка. Я нагадаю, що телеканал «Белсат» веде прямую трансляцію з урочистого параду, присвяченого 70-годдю завершенню Другої всесвітньої війни. Так називають гэтую дату во всій Європі і во всім світі. І тут зараз у Менску неўзабаве распачнецца вайсковы парад, дзе прыме удзел каля 2000 солдат, вайсковая тэхніка і вайсковая авіяцыя. Нагадаю, што мы планавалі сёння таксама перадаваць весці прамую трансляцыю з Бабруйска, але сёння гэтай прамой трансляцыі не будзе, паколькі у Бабруйску затрыманы журналісты тэлеканалу «Белсат». І сёння прамую трансляцыю мы вядзём толькі з Менску. Ну, як мы бачым, не дужа напоўненыя вуліцы мінакамі, людзьмі, якія прыйшлі паглядзець на парад, но тым не менш такія людзі ёсць, і мы ж з імі размаўлялі, бачылі і чулі іхнюю пазіцыю, яны цалкам прытрымліваюцца і ухваляюць гэтую імпрэзу.
Нагадаю, што гэтую правядзенне парада не ухваліла Всесветная арганізацыя аховы здароўя, якая папярэджвала і выказвала непакойнасць, што вялікая колькасць людзей у перыяд пандэміі каранавірусу это вельмі небяспечная імпрэза, якая можа пацягнуць за сабой новы ўсплёск захворваннем. Ну, тым не менш, Беларусь вот адзіная краіна, якая ўсё ж такі праводзіць гэты парад без удзелу дэлегацыяў з суседніх дзяржаўных дэлегацыяў і без вайскоўцаў Расіі, Китая і, магчыма, якія-небудзь іншых краін. Зараз вот мы бачым, што не такія шматлікія гледачы парада, але яны ёсць, яны размясціліся тут на ўзвышшы, каб было больш і лепш відаць вот эту вайсковую тэхніку, якая будзе праходзіць. Ну і праходзяць людзі бліжэй да параду, бліжэй да месца правядзення, да віп-трыбун, так бы мовіць, і да асноўнага такога месца правядзення. І працягваюцца гучаць абвесткі пра агляд тых людзей, якія прыходзяць бліжэй да параду, вядзецца абвестка, што вы мусіце быць гатовымі маральна да кантролю. Людзям нельга праходзіць з сумкамі, яны правяраюцца, каб не было нейкіх небяспечных прадметаў, каб не было алкаголю, каб не былі людзі на падпітку. Ну, это меры, звычайныя меры бяспекі, ну, як заўжды, вот такі ўваход на тое асноўнае месца да ганаровых трыбун, так бы мовіць. Ну, а тут бачым, што тут людзі вот прыехалі. Зараз паглядзім тых людзей, якія працягваюць ісці на парад. Іх таксама не дужа шмат, але людзі ёсць. Вось, прыязджаюць, людзі адпачываюць з сем'ямі на раварах, з дзецьмі. Ну, але, як бачым, ніхто з людзей не мае такіх мер бяспекі, як, скажем, медычныя маскі альбо пальчаткі. Ну, будем размаўляць з людзьмі, пакуль не пайшла тэхніка і вайскоўцы, будем размаўляць з людзьмі. Вот ідзе сямейная пара, паспрабуем. Добрый дзень. Хацелі вас павіншаваць і паразмаўляць з вами. Ці магчыма? Добрый дзень. Не хочаце? Ну, добра. Будем размаўляць з іншымі людзьмі. Хто пажадае штосьці сказаць пра свой удзел? Будем размаўляць з іншымі людзьмі, якія таксама ідуць на гэтае свята. Бачым сям'я з дзецьмі. Добрый дзень. Віншуем вас са святам, па-першае. Спасибо. А цяпер скажыце, калі ласка, вы ідзеце адмыслова на парад ці прагульваецеся па вуліцы? Идем на парад. З маленькімі дзецьмі, так? Да. Скажите, калі ласка, чым важна? Вот для вас чым важна гэты парад і ўвогуле наколькі важна было яго праводзіць, як вы лічыце? Наколькі патрэбна было праводзіць? Ну, мы из России, там запрещено. А здесь такая возможность появилась сходить, посмотреть. Что вы думаете про то, что там заборонено, а тут нет? Про что? Я просто белорусский не знаю. Как вы относитесь к тому, что в России запрещено, а здесь нет? Ну, сюда же как бы дело добровольное. Да. Дело добровольное, то есть кто хотел дома сидеть, тот сидит, кто захотел, тот пришел. В России это, как, знаете, вот как день рождения в понедельник, а отмечают в субботу. В субботу тоже хорошо отмечается, но ведь хочется в понедельник. Наверное, вот такие же ассоциации и там. Добра, скажите, а ці не боитесь вы вот скопления людей? Ну, сёння всем вядома, что пандемия коронавируса, яна ёсць, и она как бы немалая, так? Ну, пройдет техника, мы на открытом воздухе. В общем-то, мне ничего не страшно. У нас несколько друзей переболели в очень легкой форме. Мы, в общем-то, тоже все без хронических заболеваний, поэтому я думаю, что все будет нормально. Дякую велике. Ну что, тоді віншуємо со святом, так? Доброго відпочинку. Ну вот таким чином люди збираються ближэй до месца правядзення параду. Будем чакаць таксама хуткага праходу тэхнікі і будем працягваць размаўляць з людзьмі. Тыя людзі, якія ідуць на свята, будем цікавіцца іхнім меркаваннем пра ўдзел. Ну вот бачым, стаіць машына хуткай дапамогі таксама тут недалёка ад уваходу на эту галоўную частку. Добрый день, віншуем вас са святам. Спасибо. Хотели бы поразмаўляць з вами.
Кто вы? Расскажите про себя. Я так Мы- разумею, семьей идете. Да, мы минчане. Живем в Минске. Всей семьей пришли на парад посмотреть. Что для вас это свято? Что для вас удел в этом параде? Мне кажется, это очень важное событие, потому что наши прадеды, деды положили свои жизни на то, чтобы мы могли сейчас прийти в мирное время, вот, насладиться вообще, вот, насладиться погодой, насладиться весной, мирной жизнью и увидеть этот парад. Это важно. Многие краины отменили этот парад, вот и соседние, нема ни в Украине, скажем, ни в России. Вот что вы думаете про то, что у нас он отбывается? Ну вот я зараз у массы, да, а вы без маски. Не остерегаетесь вы никаких небеспек. Ну, вы знаете, если суждено заболеть, то мы все заболеем. А ходить и бояться, ну, конечно, есть элементарные меры предосторожности, которые нужно соблюдать, но если есть простуда, ну, ей мы все переболеем. Это не то заболевание, которого нужно вот так вот бояться. Ну, заболеем так заболеем, ну что тут сделаешь? Дякую велике. Всего доброго, со святом. Не хворейте. Спасибо, и вы тоже. Дякую. Ну, вот такие настрои у людей, оптимістичні. Я додам ще, що от сьогоднішній парад, який незабаві розпочнеться, це не єдина імпреза, яка приміркована от до гэтых урочистостей. Сьогодні увечері на площі Перемоги відбудеться грандіозне дійство, концерт, який, ну, ці не впершиню організовується менавіта на площі Перемоги. Ну, його масштаб, можна сказати так, що там уже розміщений, вчора він монтувався, можна було вже назирати, огромний екран поміром 56 на 7 метров. І некалькі побочних екранів побач з самої площі Перемоги. Значить, розміщені місця для, ну, так би мовити, віп-персон на 500 особів і 3000 місць для удільників і глядачів. Все це завершиться грандіозним фейерверком після концерту, і на це все потрачено 600 тысяч белорусских рублей. Ну, вот так можно оценить масштаб вот этой импрезы. Ну, и она, я еще раз нагадаю, что будет на площади Перемоги, в этом месте, где довгий час горить вечный огонь у памяти об загиблых. Ну, і моцно контрастує з тими урочистостями, які пройшли вчора у країнах Європи, де керівники держав літерально адзінкі іх з першай асобы літаральна ўсклалі кветкі да помных знакаў, жалобных знакаў, шанавалі памяць загіблых хвілінай маўчання. Нагадаю, што тэлеканал Белсат вядзе прамую трансляцыю з Менска. Мы тут знаходзімся ў цэнтры усіх падзей. Тут неўзабаве праз колькі хвілін распачнецца парад, прысвечаны 75-годдзю перамогі, як яго называюць. Мы ўжо бачым, вышыхтаваліся вайскоўцы, якія зараз рушаць парадам. Все гэта мы здолеем пабачыць. І таксама нагадаю, што сёння тэлеканал Белсат планаваў прамую трансляцыю з Бабруйска, дзе таксама адбываюцца падзеі ў звязку з гэтым сённяшнім днём. Але не адбудзецца гэтай трансляцыі, паколькі там затрыманыя журналісты тэлеканалу Белсат. Сёння мы сочым за падзеямі Менску. Ну вот бачым, праехаў картэж кіраўніка краіны, значыць, неўзабаве распачнецца і сам парад. Вось так бачым, ідуць таксама менчукі. Добрый дзень, вас таксама менчым. Калі ласка, колькі словаў скажыце, вы сем'ёй ідзеце, я так разумею? Мы семьей идем, да, на праздник. Ну, про свята, наколькі його треба було проводити, наколькі воно важне, скажите? И наколькі небеспечное? Очень важно помнить такие вещи, чтобы не повторять таких ошибок в будущем. Понятно. Чтобы люди помнили. Так. А скажите, калі ласка, ці вы не остерагаетесь вот великой колькости людей, там, скучности? Вот Нет, не боюсь. Чому? У нас шмат уже захворелых на коронавирус. Ну, как вам сказать, сложно объяснить, но я считаю, что глупо бояться. Некие меры безпеки у вас есть все-таки с собой, да? Ну, конечно, взяли, да, что-то, но без фанатизма. Дякую, велике, дякую, со святом. Всего доброго. Ну, ось таким чином люди так працягваюць падходзіць да параду. І я толькі нагадаю, што
Я толькі нагадаю, што ў Беларусі на сённяшні дзень, на ўчорашні дзень было зафіксавана больш за 21 тысячу захварэлых на каранавірус. І як уже папярэджвалі спецыялісты Всесветнай арганізацыі аховы здароўя, верагодна, што пасля сённяшніх імпрэзаў, незважаючы на такі аптымізм удзельнікаў, гэтая колькасць захворванняў можа павялічыцца. Нагадаю, што пра гэта кажуць прадстаўнікі Всесветнай арганізацыі аховы здароўя. Гэткім чынам бачым, ужо аддаюцца, дакладней чуем, ужо аддаюцца каманды і парад пачынае рушыць уздоўж галоўных трыбун, і літаральна ўжо праз колькі хвілінаў войскі ўжо будуць дзесьці тут побач. У параўнанні з мінулымі гадамі, канешне, заўважна меншая колькасць людзей тут прыйшла паглядзець на гэтае відовішча, но тым не менш бачым, што людзі працягваюць ісці, працягваюць падходзіць сюда бліжэй да цэнтральнай часткі, каб паглядзець гэта сапраўды прыгожае дзейства. Сапраўды прыгожае дзейства, але вельмі напружана яно праходзіць якраз сёлета. У гэтым годзе яно ўсё ж такі праходзіць у незвычайнай абстаноўцы такой напружанасці ў звязку з пандэміяй каранавірусу ў свеце і ў Беларусі таксама. Бачым, што сабраліся людзі, гледачы таксама, машуць нам з узгоркаў, дзе размясціліся, каб лепш бачыць эту вайсковую тэхніку. І працягваюць людзі падходзіць бліжэй сюды на цэнтральную частку. Калі ласка, что вы скажете про сегодняшний день, про парад? Класс, всегда рад и всегда уважают. Дякую великий, дякую. Вот с таким настроем. Я всегда рад за вас. Человек радуется за технику, ён ідзе павітаць. Дзякуй Богу. Ужо войскі вітаюць кіраўніка краіны, які недавно праехаў, як мы бачым, уздоўж галоўнай вуліцы. І бачым зноў жа, што тут вельмі шмат сем'яў з дзецьмі папрыходзілі таксама сюда паглядзець на гэтае відовішча. Паразмаўляем, пакуль парад яшчэ не рушыў, паразмаўляем з людзьмі таксама. День добрый. Да, пожалуйста, микрофон отойдите от детей. Конечно. 100 людям. Конечно. 100 человек. А вы подойдете к нам? Нет. 100 человек в этот микрофон плевали. Вы сами в маске, а вы снимите маску, поговорите, пожалуйста. Так я ж плевать буду. Не могу. Пожалуйста. Добро, все питание. Я поважаю. Пожалуйста, маску и говорите в микрофон, который плевали только что 100 человек. Я пробачаюся. Ваше право, я нікого не змушаю. Дякую, конечно. Нема питання. Нема питання. Коронавирус снимаете. Бачите, нам виказали за увагу. Може бути і слушного, нема питання. Не хочуть... Не хочуть казати в мікрофон, бояться коронавірусу. Але прийшли без масок, не бояться коронавірусу. Так. Кто хочет, тот идет. Чего вы? Мы не пришли с вами сперечатися. Коли ласка, это ваше право. Добре, пойдемо розмовляти з тими людьми, які хочуть розмовляти. Не будемо розмовляти тими, хто не хоче. Так.
Мы таксама працягваем сачыць за тым, што зараз адбываецца не толькі ў Менскую, але і ў Бабруйскую. Нагадаю, што там мусіла адбыцца акцыя блогераў, прысвечаная таксама гэтым падзеям 75-годдзю, але яна не адбываецца, потому што там затрыманыя, то бок на месцы акцыі зараз дзяжураць машыны ДАІ, затрыманыя журналісты Белсату, і мы не зможам арганізаваць адтуль тэлетрансляцыю, наш стрым, таму сёння мы толькі паведамляем з Менску. Я нагадаю, што мы зараз у прамым эфіры з месца правядзення параду, прысвечанага 75-годдзю перамогі, так называецца гэты парад афіцыйна, ну і 75-годдзя перамогі заканчэння Другой сусветнай вайны, так называюць гэты дзень у свеце. Ну вот, працягваем таксама, пытаемся, спрабуем размаўляць з рознымі людзьмі, не ўсе рэагуюць ахвотна на нашыя просьбы паразмаўляць. Людзі ідуць без масак, без аніякіх сродкаў абароны, але асцерагаюцца мікрафона з той прычыны, што нібыта вот ён якраз рассаднік каронавірусу. Тыя, хто пагаджаюцца з намі размаўляць, тыя расказваюць, што ідуць добраахвотна, што прыходзяць сюды кожны год. Будзем спрабаваць размаўляць з людзьмі далей і слухаць іхняе меркаванне пра гэтае свята, пра гэтыя ўрачыстасці. Добры дзень. Так, таксама людзі не жадаюць размаўляць. Ну, іхняе права, ніхто не хоча размаўляць, хочуць глядзець парад. І гэта правільна. Гэтаксама мы зараз зробім, будзем глядзець, як ідзе вайсковая тэхніка. Таксама не ведаю, ці вельмі добра бачна гэта нашым гледачам, але скажу, што ўздоўж вот гэтага месца цэнтральнага, дзе будзе праходзіць ўсё гэта дзейства, яно абгароджана такімі металічнымі турнікетамі, тут стаяць службы аховы, якія невядома, але праз літаральна колькі метраў стаяць людзі ў цывільным, якія бачна, што яны трымаюць пытанні бяспекі, яны стаяць уздоўж этой дарогі, і таксама тут шмат сродкаў бяспекі таксама вот пры праходзе да гэтага парада, мелталашукальнікі, супрацоўнікі міліцыі, якія робяць дагляд рэчаў людзей, якія ідуць. Доўга гучала такія абвесткі, што нельга з забароненымі прадметамі прыходзіць. Ну вось такім чынам. Ну бачым, што ідуць людзі таксама і нясуць у руках маски. Ну, бачым яшчэ, пака пачаўся парад, яшчэ паразмаўляем таксама людзьмі. Добры дзень. Ці вы паразмаўляеце з намі? Можна. Я беларускую не вельмі добра ведаю мову. З памылкай, можа, я і па-руску. Як вам зручна, скажыце, што вы думаеце пра парад у сённяшні дзень, наколькі яго, можа, варта было праводзіць, не варта было праводзіць, что вы думаете про это? Я считаю, что проводить его категорически нельзя было. На самом деле, видите, я в самом начале ухожу, вот, и когда вышел президент на трибуну, я стал кричать, показывать знак, что это. Мне люди сделали замечательно, не портите им праздник. Я говорю, это мое мнение. Они говорят, уезжайте в Америку. Я говорю, честно, если я выиграю грин-карт, я обязательно туда уеду на заработки. А умирать буду все-таки в Беларуси. На самом деле такая показуха. Я удивился, что трибуны почти все заполнены. Мне пару знакомых билет предлагали, говорили, нам премии на работе лишат. Я говорю, я не собираюсь туда идти. Просто хотел посмотреть, сколько вообще людей. На самом деле этот холм возле гостиницы «Планета» всегда раньше был в хорошие времена заполнен. Здесь пустота. Только трибуны заполнены. Людей не так уж много, но они все-таки есть. Притом на трибунах, в масках, 10%. Вот. Что вы думаете про это? Вельмі многие люди, які йшли, тут размаўлялі з нами, так само кажуть, что они не боятся ніякого захворювання, вот идут смело, да? Понимаете, это глупо так рассуждать, если, как некоторые говорят, что если не видишь вируса, его нет. На самом деле он есть. То же самое в 1986 году, когда радиация, ничего не говорили, людей погнали на парад 1 мая, насколько я помню. Это был маленький, не очень помню. Вот. Я считаю, что деньги эти можно потратить было на точечные премии ветеранам, или вот, как я где-то видел, в каких-то городах под балконом концерты ветеранов. На самом деле, по официальной статистике, в Минске всего лишь около 5000 ветеранов настоящих.
А там, возможно, ряженые, как я говорю. Потому что, ну, простите, 75 лет Победы, плюс 20 лет, 95 должно средним ветераном быть. Ну, кто 95 лет куда-то ходит? Они все в основном дома, бодрячком, ну, наверное, это единицы, это исключение из правил. Вот, чтобы такие были. Дякую велике. Дякую. І вам дякую, що ви є. Всього доброго. Пробачте, що на російській мові. Ну, Дякую велике. Дякую. Всього доброго. Ну от бачите, ми бачимо і таке міркування. Чоловік, який адмыслова прийшов, щоб поглядіти, як це все відбувається. Ну, сапраўды, ми можемо так само побачити вот гэты узгорки, які звичайно заповнені людьми, бо з їх вельми добре бачно з вышыні, як відбувається гэты парад, це дійство. Ну вот оно сьогодні, бачите, такое просто, ну, можна сказати, адзінкавая, вельми невялікая колькасць людзей на гэтых узгорках, якія вот прыйшлі побачыць гэты парад з вышыні. Ну і таксама ўздоўж дарог таксама не бачна людзей, каб, як звычайна, калі прыходзяць, таксама прыводзяць дзяцей паказаць, то вот сёння гэтым разам тут усё даволі пуста. Для Менска, які мае больш за 2 мільёны людзей, канешне, гэта вельмі малая колькасць гледачоў. Нагадаю, што тэлеканал Белсат вядзе прамую трансляцыю з Менска. Тут неўзабаве ў цэнтральнай частцы горада распачнецца парад, прысвечаны, вайсковы парад, прысвечаны 75-годдзю перамогі, такую маю афіцыйную назву. І тут у гэтым парадзе прыме ўдзел каля 2000 вайскоўцаў, вайсковая тэхніка і авіяцыя. Праз колькі хвілін распачнецца гэта імпрэза. Пакуль што войскі, як можна зразумець, адсюль яны вітаюць кіраўніка краіны, які толькі нядаўна праехаў картэджам. І пасля гэтага, відаць, распачнецца ўжо само гэтае дзейства. Невялікая колькасць ўсё ж такі гледачоў, хаця людзі ёсць. Ідуць людзі ў пераважнай бальшыні без сродкаў абароны, без пальчатак ці масак. Ну, спадзяюцца на лепшае, конечно, як і ўсе людзі спадзяюцца на лепшае яны. А як будзе, невядома, бо прадстаўнікі Всесветнай арганізацыі аховы здароўя папярэджвалі пра небяспеку правядзення масавых імпрэзаў у час пандэміі каронавірусу, і ў Беларусі гэтая пандэмія толькі яшчэ набывае моц. Літаральна штодня прыбывае па 800-900 дадатковых людзей, якія хварэюць на каронавірус. Бачым, ужо людзей таксама ідуць і ў пальчат, і ў медычных масках. Бачыце, ёсць і такія людзі, якія ўсё ж такі нейкія мінімальныя меры бяспекі прымаюць. Так вот, у такой атмасферы сёння праходзіць гэтае свята, гэта ўрачыстасць. І нагадаю таксама, што адмененыя парады ў Расіі, у іншых краінах не прысутнічаюць тут вайскоўцы гэтых суседніх краін, не прысутнічаюць і ўрадавыя дэлегацыі. Таксама з прычыны пандэміі каранавірусу. Людзей падходзіць больш, ну і бачым, што літаральна адзінкі толькі ідуць у гэтых медычных масках ці нейкіх іншых сродках абароны. Проста адзінкі. Але бачым людзей, якія ідуць і ў масках, ну паспрабуем паразмаўляць з імі. Добрый дзень. Віншуем вас са святам. Те ж саме. Дякую. Скажыце, калі ласачка, вы самі ці ідзеце па добрай волі, ці нехта запрасіў, ці нехта змусіў? Як у вас? По доброй воле, конечно. Нам эта завиральная идейка пришла в голову вчера вечером. И почему бы и нет? Ну, совершенно по доброй воле, чтобы як бы меня примусить, нема силы такой. Нема шансу когось. Историческое событие, да? Да. Это действительно То есть историческое это событие историческое. Ну, там, да, мы вчера подумали, мы оба, скажем так, поврежденные. То есть сказать, что нам бы кто-то бы нас заставил, нет, ни в коем случае. А для вас чаму важна? Может быть, нехто ў сем'ях застаўся, у дзядулі, бабулі? Конечно. Ёсць такое, да? Конечно. Я думаю, это всех коснулось. Скажите, калі ласка, ну вот вы прыйшлі все ж таки ў медычных масках. Не шмат людзей ідзе ў медычных масках. Так, не шмат. Але нават я не видел
О, прzepraszam. Фу, блин. Я, когда пытаюсь говорить по-белорусски, я Скажите так, как вам зручно. тогда по-русски. Просто я на польский сразу сбиваюсь. Да, в масках мало очень людей, это странно и удивительно. Я понимаю, белорусы ничего не боятся, но, блин, не до такой же степени. Что вы думаете про это, Оксана? Я думаю, что это действительно историческое событие, потому что во всем мире запреты, карантины. А мне политика нашего государства очень нравится. Это действительно историческое событие, что во всем мире сейчас всем страшно, а мы выходим вот на площадь и празднуем этот праздник. А калі гэта Эту будзе память. А калі гэта паўплывае на значит, на большую колькасць захворванняў, у нас вялікая колькасць людзей захворвае. Вы знаете, Не такая великая колькость, бо я так лічу, що... это здесь. Не, Это здесь. Ну, я так лічу, моя асабістая пазіцыя в тым же у Беларусі дастаткова тэстаў, так, і лічба тэстаў, як лічыць, так, или там мы mamy 29-30 testów na 10 tysięcy ludzi, to więcej niż w Rosji, więcej niż w Ukrainie, u razy więcej, tak? I ja liczę, że колькость wyjawionych to nie колькость захворionych. W Ukrainie w tej же samej, ja pracuję z Ukraińcami, tak, w Polsce, tak? Ja wiem, co to jest, ja wiem Ukraińców, tak? Bardzo dobrze wiem, kurwa, co oni sobie ujawiają. Przepraszam. I ja wiem, że w Ukrainie колькость захворювань mniej niż w Białorusi, tak? Tylko dlatego, że tam nie ma testów. Дякую велике, дякую велике. Мусім зараз працягваць нашу трансляцію, бо зараз розпочинається парад. Вас віншую са святом, доброго адпачынку. Так, всього доброго. Ну ось бачимо, що люди все ж таки хтось і асцерагаецца, хаця упэўнены, што все ж таки свята праводзіцца правільна і трэба было яго праводзіць, гэты парад. Ну, тым не менш, тым часам чакаем яго пачатку, чакаем далейшай хады гэтай падзеі. Бачым, што людзей крыху прыбаўляецца, людзі падходзяць. Ну і, як бачым, гэта людзі, якія прыхільнікі і самой імпрэзы, і дзяржаўнай палітыкі, тыя, якія цалкам падтрымліваюць тое, што сёння адбываецца. Таму яны і прыйшлі. Можна зрабіць такое меркаванне, што сюда прыйшлі і тыя людзі, якія гэтую імпрэзу падтрымліваюць. Бачым толькі адзінкі, хто казаў нейкае іншае меркаванне процілегла таму, што мы чуем у большыні сваёй. Сёння ў Менску дастаткова добрае надвор'е, досыць цёпла і, конечно, пры іншай сітуацыі, напэўна ж, было б значна больш людзей. Ну, але от сёння выглядае так, все ж таки, што это вельмі-вельмі безлюдная імпрэза. Пры усім тым, што людзі ідуць, это, конечно, вельмі малая колькасць людзей тут прысутнічае. Вельмі малая колькасць людзей прысутнічае і ўжо чакаюць, калі распачнецца галоўная імпрэза. Нагадаю, што у Бабруйску таксама блогеры мусілі правесці такую альтэрнатыўную імпрэзу, але ў тым месцы, дзе мусіла адбыцца гэта імпрэза, там зараз дзяжураць супрацоўнікі міліцыі. Тэлеканал Белсат таксама планаваў, прынамсі, арганізаваць інтэрнэт-трансляцыю, стрым з гэтага месца, але там былі затрыманыя журналісты, і такім чынам зараз вядзем стрым толькі з менскага парада. Ну, от уже бачыце, пачаліся нейкія ўрачыстыя залпы, я так трэба разумець, напалохалі птушак, якія зараз разляцеліся ва ўсе бакі. Кажуць, што для птушак такія залпы вельмі небяспечныя. Сапраўды вельмі хваравітыя от гэтыя стрэлы ўспрымаюць, вельмі замітусіліся голубы. Над гэтым месцам. Што гэта за залпы, сказаць цяжка. Магчыма, гэта сігнал для параду, магчыма, гэта нейкі салют, але яго не бачна зараз, прынамсі. Што азначаюць гэтыя залпы, адсюль цяжка сказаць, гэта, прынамсі, не зразумела.
гучыць дзяржаўны гімн. Толькі што адбыліся рапарты вайскоўцаў кіраўніку краіны. Ну і зараз, напэўна, пойдзе гэтая тэхніка. Я нагадаю, што мы знаходзімся зараз у самым цэнтры Менску, за колькі сотняў метраў ад трыбунаў, дзе размешчаныя, дзе знаходзяцца вышэйшыя дзяржаўныя асобы, дзе запрошаныя госці. Но з вопыта і з досведу мінулых гадоў, з таго, што было бачана мінулымі гадамі, канешне, гэта вялікая колькасць людзей знаходзіцца толькі на трыбунах. Побач, тут, дзе звычайна скапляліся менчукі з сем'ямі і з дзецьмі, каб глядзець это відовішча. Канешне, сёння гэта зусім іншая колькасць людзей. Это проста, можна сказаць, адзінкі ў параўнанні з тым, як гэта было мінулымі гадамі. Так, людзі ёсць, яны ідуць і сем'ямі ідуць рознымі групамі. Амаль што ніхто не мае такіх мераў бяспекі, без якіхсьці масак. Вельмі мала людзей ідзе ў масках. Але праходзяць праз догляд, праз металашукальнікі, праз догляд рэчаў асабістых, каб прайсці бліжэй туды да трыбунаў. Беларусь — гэта адзіная краіна, хто сёння праводзіць парад. Іншыя краіны адмовіліся ад парадаў у звязку з пандэміяй каранавірусу і пра патрэбу згарнуць усе масавыя імпрэзы таксама папярэджвалі супрацоўнікі Сусветнай арганізацыі аховы здароўя. Тым не менш, у Беларусі гэтае свята праходзіць, і многія тут прысутныя вітаюць гэтую падзею. Нашы гледачы яшчэ не бачаць, але літаральна праз колькі хвілін ужо з'явяцца першыя калоны вайскоўцаў. Ужо яны рушылі. Бачна з узгорка, што ўжо пайшлі гэтыя калоны, так што зараз і мы зможам пабачыць гэтае прыгожае дзейства. Яно сапраўды урачыста, яно сапраўды прыгожае, і ўсё было б добра, каб гэта адбывалася ў належны час. Пакуль даходзіць да вайсковая тэхніка, бліжэй да того месца, дзе мы знаходзімся. Я нагадаю, што прайсці ўжо бліжэй да трыбун проста не дазволяць кардоны міліцыі, таму мы знаходзімся за некалькі дзесяткаў метраў. Зараз гэтыя войскі ўжо дойдуць да гэтага месца. У кожным разе гэта якраз цэнтр усіх падзей. Так вось, пакуль войскі дойдуць сюды, я нагадаю, што Белсат сёння планаваў прамую трансляцыю не толькі з Менску, але і з Бабруйску, дзе таксама мусіла адбыцца імпрэза, якую запланавалі блогеры. Але на тым месцы ў гэтую хвіліну развешаныя знакі, што спыняцца забаронена для ўсіх відаў тэхнікі, каб не маглі будучыя ўдзельнікі дабрацца да гэтага месца. Там таксама затрыманыя журналісты тэлеканала Белсат, яны знаходзяцца ў міліцыі ў горадзе Марына Горка.
І такім чынам тэлеканал «Баласа» сёлета будзе паказваць гэты парад толькі з Менску. То есть вот эту імпрэзу, прысвечаную юбілейным угодкам заканчэння вайны, можна будзе пабачыць толькі тут у Менску. В іншых гарадах гэтыя імпрэзы таксама адмененыя. А тыя, што планаваліся, скажем, на недзяржаўным узроўні, то яны таксама згорнутыя. Яны наўрад ці адбудуцца, бо там чыняцца ўсе магчымыя сродкі, каб людзі не сабраліся і гэтага не адбылося. Вось бачым, падходзяць зараз першыя калонны барабаншчыкі, пасля ідуць атрыбуты вайсковых часцей, я так разумею, сцягі дзяржаўныя, ну і далей уже пачынаецца хада вайскоўцаў, іншых родаў войск. Нагадаю, што ў сённяшнім парадзе прымаюць удзел больш за 2000 вайскоўцаў. Бачым, першы шэраг гэта ідуць навучэнцы, напэўна, сувораўскай вучэльні з барабанамі. Пасля ідуць салдаты ў форме апошняй вайны, у форме фронтавікоў, вайсковых фронтавікоў. Бачым, людзі назіраюць таксама і ў біноклі, і назіраюць, здымаюць на тэлефоны. Ёсць людзі, якія вітаюць гэтых вайскоўцаў. Ну і далей скажу тое, што бачна лепей, напэўна, мне ці лепш бачна, чым нашым гледачам, таму буду трошкі называць, што тут ідзе, якія войскі праходзяць. Ідуць войскі, я так разумею, далей пасля жаўнераў у форме апошняй вайны, фронтавікоў. Ідуць людзі ў форме апранутыя партызанскую, я так разумею, форму. Так як, верагодна, людзі прымалі удзел у вайне і цывільнае насельніцтва, якое удзельнічала у складзе партызанскіх атрадаў і брыгад. Вось гэта рэканструкцыя тых войскаў. Ну і далей ўжо пашлі войскі і далей уже ідуць войскі сучасныя, у сучаснай форме, сучасныя вайскоўцы. Тут яны ўжо больш вольна ідуць, чым гэта было каля галоўных трыбун дзяржаўных. Ну, але шэрагі таксама вельмі прыстойныя і роўныя. Ну, як бачым, ідуць у белых пальчатках, это урачыстая форма вайсковая, і ніводзін з гэтых вайскоўцаў не мае ніякай медычнай маскі. Ну і, натуральна, казаць пра бяспечную адлегласць у 1,5-2 метры таксама не выпадае. Таксама не выпадае казаць пра нейкія сродкі бяспекі. Ну, от ідуць розныя роды войскаў. Там далей нават ідзе жаночая група, таксама вайскоўцы. Гэта мы пабачым праз колькі хвілінаў.
Я нагадаю, што тэлеканал Белсат вядзе прамую трансляцыю з цэнтра Менска. Тут у гэтай хвіліны адбываецца парад, прысвечаны 75годдзю перамогі, так называецца ён афіцыйна. Гэта у дзень 9 траўня, хоць свята заканчэння, ці свята, ці памяць пра заканчэнне Другой сусветнай вайны ва ўсёй Еўропе адзначалі учора 8 траўня, бо 8 траўня была падпісана дэкларацыя аб капітуляцыі нямецчыны, і ва ўсёй Еўропе гэты дзень 8 траўня лічыцца днём заканчэння Другой сусветнай вайны. Ну, у Беларусі гэта трымаецца савецкай традыцыі 9 траўня, як у свой час таго пажадаў Сталін. Вось гэткім чынам гэтая традыцыя перайшла і ў наш дзень. Адзін атрад вайскоўцаў ідзе нават са спевам, бачым, вот ідзе жаночая калона, жаночы атрад вайскоўцаў, а далей ідуць вайскоўцы са спевам. Трэба разумець, што гэта памежнікі, бо яны маюць такую адметную зялёныя фуражкі. Верагодна, што гэта памежныя войскі. Спяваюць на расійскай мове. Спеў, цяжка яго разлічыць, на жаль, што менавіта яны спяваюць. Заканчваюць ісці войскі, і ўжо пайшла тэхніка вайсковая. Літаральна ўжо ў гэтыя хвіліны пачынаюць падходзіць бліжэй танкі па асфальту, як звычайна, па гэтай цэнтральнай частцы. Гусенічныя машыны цяжкія вельмі на вялікай хуткасці падходзяць.
Пакуль ёсць маленькі перапынак у тым хадзе тэхнікі, я нагадаю, што тэлеканал Белсат вядзе прамую трансляцыю з Менску з параду, які прысвечаны 75-годдзю перамогі. Зараз прыйшлі войскі і ідзе вайсковая тэхніка. Ужо прыйшлі танкі, зараз ідзе іншая тэхніка. Я нагадаю нашим глядачам, што зараз тэлеканал Белсат вядзе прамую трансляцыю з Менску, з параду, вайсковага параду, які прысвечаны 75-годдзю перамогі, так ён афіцыйна называецца. Літаральна колькі хвілінаў тут, у цэнтры горада, уздоўж галоўных трыбун, дзе месяца кіраўнік краіны, вышэйшае чынавенства, прайшлі войскі беларускай арміі, розныя роды войскаў, каля 2000 вайскоўцаў. А ў гэтыя хвіліны ідзе парад тэхнікі. Толькі што прыйшла цяжкая тэхніка, танкі. Зараз ідуць вайсковыя аўтамабілі. Трэба сказаць, што гэта стварыла тут такую агромістую сцяну дыма, што проста вельмі многія пачалі адыходзіць ад дарог. Некаторыя людзі забраліся тут уздоўж дарогі на узвышша, каб лепш бачыць праход гэтай тэхнікі, але па вялікаму рахунку людзей тут зусім малая колькасць. Для 2-мільённага Менска это, конечно, просто, можна сказаць, адзінкі людзей. Акрамя вайсковай тэхнікі, тут у парадзе прымае удзел таксама і авіяцыя. Вот бачым, што тут ляцяць верталёты з дзяржаўнымі сцягамі, таксама паралельна потоку вайсковых машын. Ляцяць верталёты з дзяржаўнымі сцягамі над галоўнымі трыбунамі.
Вертолеты летят литерально наравне с высотными домами, які тут у центрі города. На вельми низькій вишині. На сцягах написано 70 годов перемоги на російській мові. Сцяг державний і сцяг повітряного флоту. Услед за гэтай тройкой самолетов ідзе новая такая колонна вертолетаў, калі можна так сказаць. Па 4 вертолеты ідуць таксама тут над трыбунамі, пролетаюць таксама даволі нізка. Вайсковыя вертолеты. Гэта не ўся паветраная тэхніка. Зараз ідзе таксама, набліжаецца вайсковы самалёт, таксама над трыбунамі, і тут даволі нізка пролетае услед за гэтымі верталётамі, якія прайшлі зараз 3 калонамі. Бачым, тут самалёты нават салютуюць. Адсалютавалі над галоўнымі трыбунамі, крыху далей. Ну і таксама бачым, што яшчэ вышыхтоўваюцца там уздоўж цэнтральнай часткі, вышыхтоўваюцца атрады такія, верагодна, што гэта, магчыма, спартоўцы. Гэта пакуль што мы не можам бачыць. Праз колькі хвілін, я думаю, будзе зразумела, які будзе працяг. Але самалёты яшчэ працягваюць таксама ляцець. Вось ізноў чацвёрка. Дзве групы самалётаў яшчэ таксама набліжаюцца сюды да асноўнай часткі імпрэзы. Усе яны ляцяць вельмі нізка над гарадскімі дамамі, літаральна хаваюцца за высотнымі дамамі. От яшчэ адна група самалётаў таксама салютуе. І гэта яшчэ не ўсе. Таксама бачна яшчэ дзве групы самалётаў, якія таксама бачна набліжаюцца здалечыні. Парад вайсковай тэхнікі ў Менску прысвечаны 75-годдзю перамогі. Нагадаю, што тэлеканал Белсат вядзе прамую трансляцыю з гэтай падзеі.
Еще одна группа самолетов наближается, распылившие в небе кольоровые полосы. Нашим глядачам, напевно ж, не чуваць і не бачна, але скажу, што дзеці, якія тут прыйшлі з бацькамі, вельмі успрымаюць гэтае відовішча з вялікім захапленнем. Яно сапраўды ўражвае. Нізкі палёт самалётаў з такімі феерверкамі сапраўды не можа не ўражваць. Пакуль рушаць войскі, якія там яшчэ вышыхтоўваюцца, я думаю, што варта паразмаўляць з людзьмі, якія ўжо пачалі сыходзіць з гэтага месца. Прайшла асноўная частка самая відовішная вайсковай тэхнікі, самалётаў, людзі пачынаюць сыходзіць з гэтага месца. Таму, я думаю, варта паразмаўляць, паспець кагосьці спыніць, пачуць іхняе ўражанне таго, што зараз пабачылі. Добрый дзень. Віншую са святам. Ці скажаце пару слоў? Ці бачылі парад? Бачила, ну трохи. Якое ўражанне? Вельмі добрае, вельмі прыемна, што памятаюць наших дзядоў, прадзедаў, шануюць іх памяць. Дзякуй вам вялікі, дзякуй. Перапытаем яшчэ. Добрый дзень. Добра. Трэба хуценька спяшацца і яшчэ паразмаўляць з людзьмі, бо вельмі імкліва людзі разыходзяцца. Просто вельмі пусцеюць імгненна гэтыя пагоркі і месцы, дзе была невялікая колькасць людзей. Паразмаўляць з людзьмі, якія іхняе ўражанне ад убачанага. Добрый дзень. Паразмаўляеце з намі? Про ўражанне. Дзень добры. Ці скажаце пару слоў? Па-перше, са святам віншую, па-другое, ці бачылі парад? Вы ж так паглядзелі... Вельмі дрэнна разумею на беларускай мове, буду... Як вам зручна? Хорошо, давайте. Ну, якое ўражанне? Парад бачылі, так? Да, все хорошо, здорово, приятно. Хорошее мероприятие, люди радуются. Все в торжестве. Я думаю, что вы человек у войсковых справах разумеете, так? Да. Як вы думаете, колькі такі парад може каштаваць? Вот пролет самолета, прогон техники? Ну, я думаю, что пролет самолета стоит $5,000 в час, наверное, ну, так вот, да, примерно. То есть это дорогое удовольствие, но, может быть, стоит ради этого иногда чем-то пожертвовать. Да, это дорого. Ну, в любом случае, даже если это дорого стоит, то это тренировка войск. То есть, да, то, что мы не делали там на полигонах, мы сделали это сейчас, тренировались, готовились. То есть это не деньги, выброшенные впустую, это потраченные на что-то. Поэтому тут нельзя чисто считать все там в рублях, не знаю, там, в долларах, в золоте. Это будет не совсем правильно. Дякую вам великий, дякую. Да, за святом, всего доброго. Спасибо. Ну, вот такое меркование. Зараз перепытаем еще. Добрый день. Поделитесь уражениями. Очень понравилось. Прекрасно, что вы. Не паспяваем паразмаўляць, людзі разыходзяцца. Ну, паспрабуем все ж таки хоть кого-нибудь спыніць, спокойно паразмаўляць. Добрый день. Не жадаюць размаўляць. День добрый. Паразмаўляйце з намі, калі ласка. Ну, па-перше, віншуем са святам. Цяпер скажите, калі ласка, где вы были, что вы бачили? На параде были, парад видели, смотрели. Як ураження? Ой, очень хорошо, очень понравился. Захватывает дух, особенно машины военные проходили. Ну, Очень приятно. Пришли поглядеть парад, так? Да. И где вы были? Там близко к трибун, так? Не, близко к трибуну не получилось пройти, были чуть подальше, но все равно все увидели, все очень хорошо. А близко к трибун чему не пришли? Ну, познавал. Собирались долго. А скажите, калі ласка, чому зараз, куди ви зараз ідете?
Ну, пройдемся по городу, Гулять. погуляем. Погуляем Уже по магазинам розходитесь, да? пройдем. Да, расходимся уже. Дякую вам велике. Тобто ваша оценка, что ли? Великолепно. Садочка. Очень Садочка. приятно, да, очень хороший день. Спасибо и вам. Дякую велике, всього доброго. Ну, ось бачимо, що так само. Люди в пілотках. Зараз аж поспробуємо з цими молодими людьми порозмовляти. Добрий день. Молоді люди, два слова, коли можна. Ви йдете з параду, я так розумію. Да. Ви у пілотках, це що означає? Ну, мы патриоты своей страны, и мы уважаем подвиг нашего народа, поэтому остаемся вместе всецело с ним. Скажіть, будь ласка, що скажете про парад? От, як ви, які тут війська йшли? Ви спеціаліст, я думаю, у військовій техніці. Там Да, все, мы служили в армии оба, и войска, к которым мы относились, тоже присутствовали на параде. Пришли, да? И парад очень хороший, хорошо организован, и вполне достаточно места для того, чтобы даже в процессе там всякой этой пандемии можно было находиться на значительном расстоянии, все видно и все организовано на очень. Що, до речі, скажете про пандемію? Що от свято в пандемію? Не всі країни провели таке свято. Нет, не все мы единственные, насколько мы понимаем, провели именно такой парад, но как бы это, мне кажется, хороший дельный поступок. Тот, кто действительно боится и находится в группе риска, никто никого не принуждает, не вынуждает, а провести себе время вполне возможно. Ці недорогое задовольнення у такий час, як ви лічите? Может быть, но мне кажется, что это будет зависеть. дороже. Да, Память память, дороже. мне кажется, стоит больше. Она никаких денег, наверное, не оценится, поэтому мне кажется, что все-таки в этом плане считать деньги бессмысленно. Дякую велике, дякую. Со святом, всього доброго. Ну, от такі враження так само у людей, які вже закінчують своє діло у сьогоднішньому параді. Зрештою, з завершенням військової техніки і основна та імпреза і закінчилася. А ще у центральній частині там є, напевно, спортові групи, які, може бути, там ніякі будуть військові групи і спортові групи, які ще показують ніякі навыки шахтования, ходы и так далее. То есть это видовище такое. Але основная частка, вот, видать, дзеля чего пришли люди, и она закончилась, и вот остатние уже никто не застається назирать. Добрый день, молодые люди, дозвольте порозмовляти з вами. Так, ну не розуміють. Не розуміють, будемо розмовляти з тими, хто розуміє по-білоруську. Добрий день. Порозмовляйте з нами. Віншую зі святом. Дякую. Ви з ким? З сином? З сином. Чому прийшли? Чому, скажіть, будь ласка? Показати сину? Да, показати сину, да, это... Ну, які ваші враження? Іди ти розкажи. Які твої враження? Перший раз бачив парад. Не Ні. первый. На каждый парад ходим, да. Ну, які враження? Розкажи. Очень хороший. Вот такой парад. А отличный. твоє враження? Ти Нам розкажи. понравился. Отличный да, Просто парад обалденно, вообще, нам да. это самое, да. Вельми задоволені, да? Вельми Да. задоволені, Хорошо. да. Ну, а ви скажите, вот ви прийшли сьогодні з сином, ведаючи, що тут є у світі хвороба. Ці не боялися вести? Чому ви прийшли у Ну, такий и опасаюсь, конечно, но такой праздник, что 75 лет, понимаете, это значимая дата. Угу. А скажіть, будь ласка, чому зараз уже заходите? Там ще відбувається... Шо? Там ще відбувається... Потому что вот на Т-34 сын хочет сфотографироваться на нем. Вот поэтому, это да. вы еще идете так на мы еще фотосессию, любим. на фотосессию. Да, Т-34, легендарный Т-34, да. Дякую велике. А чи не збирається син вас вести сьогодні вечором на концерт? Може ви Ну, збираєтесь? конечно, собираемся, на концерт собираемся. У нас, знаете, мощный иммунитет, это самое, спортсмены. Угу. Я сына тренирую, боксом занимается, да. Тому пойдете протягувати свято. так? Пойдем, Дякую вам велике, дякую. Всього вам доброго, зі И вам святом. это самое, да. Да, до побачення. Ну, бачите, оказывается, тут є ще і виставлена техніка для такого фотографування, що ли, назирання. Бачите, люди підходять, фотографуються у всякому разі. Поки що такої фотосесії ще не зауважено. Спартовці, як я вже казала, спартовці там протягують виступлення своє перед головною трибуною, ну вже гэтых спартовців, бачите, не застаються глядіти. Ну, будемо протягувати, розмовляти з людьми. Добрий день, добрий день. Віншуємося святом, порозмовляємо. Уже розмовляємо? Ну, давайте ще раз порозмовляємо. Яке враження від параду у вас? Приятно, нормально. То, что здесь было, интересно.
Мяне ўвесь час цікавіць ваше меркаванне адносна таго, наколькі гэта дорага, наколькі гэта варта растратаў такіх, ці дастаткова было людзей, каб это ўсё паглядзець, як вы думаеце? Достаточно людей в данных условиях. Парад нужно было проводить правильно, что провели. Поэтому я только за. Армия есть, армия должна показывать людям своим, что из нее получилось. Как не на параде это показать, чтобы больше людей увидело. Все. Скажите, ну а ваш удзел вот у этом святе? Только парад, поглядеть парад, ці яшчэ что-нибудь? Ну, это более глубокое, конечно же. Праздник-то есть праздник. Ну там я бачу, що виступають, по-моєму, спортовці, так? Але чому вот ви вже сходите? Ну, мне кажется, это уже лишнее. Ну, это чисто сугубо мое мнение. Поэтому... А ці пойдете вы вечер на концерт? Як ви ставитесь до того, что вот на площади Перемоги сегодня вечером отбудется такой грандиозный концерт? Нет, не собирался. Но праздник есть праздник, надо. На площади Перемоги? Ну, ничего страшного. Нормально, так? Нормально. Добре, дякую вам. Дякую. Всього доброго, зі святом. Ну, фактично, у гэтай частцы, дзе мы знаходзімся, ужо гледачоў практычна не засталося. Яшчэ крыху ёсць людзей каля галоўнай трыбуны. Ну, напэўна, гэта удзельнікі, якія і былі на галоўных трыбунах, а ўздоўж дарог, вот на узбочынах людзей просто ўжо адзінкі засталіся. Хаця там яшчэ ў цэнтральнай частцы праходзіць выступленне спартоўцаў, я так разумею, у прыгожай спартовай формы. Бачна, што чырвоная, сіняя, там просто такое перад галоўнай трыбуны імпрэза такая. Ну, але ўжо, бачыце, на яе ніхто не застаецца. Добрый дзень, віншую са святам, разумею, што ўсёй сям'ёй, так? Так. Чаму вы прыйшлі сюды сёння? Раскажыце пра сваё ўражанне пра парад. Ці шмат людей было побач с вами? Ну, людей было немного. И, как я говорю, самый хороший день, когда можно было посмотреть парад, это сегодня. За все время, что я ходила, мы быстро прошли, нас везде пропустили. Дети впечатлены, очень довольны, что мы попали. Красиво, очень хорошо. Всех с Днем Победы и мирного неба над головой. Дякую вялікі. Два пытанні. Да? Ці недорого, як вам падаецца, ці не мало людей было, каб такое видовище? Может быть и мало, да, конечно. Ну, такая обстановка в стране сейчас, что этого и следовало ожидать. Может быть, это не оправдано. Ну, дата все-таки, наверное. И бяспека, уласная бяспека. Скажите, ласка, ці не боялись выйти? Нет, вообще не боялись. В плане? Пандемии. В плане пандемии нет, не боялись, потому что как раз-таки людей очень мало, потому что это улица, я стояла и думала о том, что ты приди в любой центр какой-нибудь торговый, или мы просто каждый день ходим по улицам, и людей также, людей же немного. А теперь до молодежи питание. Сегодня вечером концерт, не собираетесь? Да, собираемся, конечно. Хотелось бы посмотреть. На праздничный салют. И на салют так само. Да. А скажите, ласочка, ну вот як вы думаете, на площади Перемоги концерт, это правильно? Вот як вы про это думаете? По-моему, первый год все лето на концерт будет на площади Перемоги, так? Ну, что правильно. Ну, это символично. Да. Я думаю, это правильно, потому что, ну, это Площадь Победы, это символично. Ну, я думаю, что здесь удобнее, потому что здесь больше места. Если, конечно, люди бы хотели прийти, ну, как-то, мне кажется, здесь более удачное место, чем центр города. Ну, я так думаю. Ну, я не знаю, как туда будет подъехать. Ну, в этом плане думаю, что, ну, может и ничего. Дякую, великий, дякую. Всего вам доброго, добрых святкувань. До побачення. Таким чином, урочистості не заканчиваются, вони протягнуться сьогодні вечором. І, бачите, молоді люди планують йти далі святкувати уже на площади Перемоги. Там, каля Вечного огню, сьогодні планується грандіозний концерт, де інсталявані великие экраны шматметровые, и где будут выступления, спевы, и где будет святочный салют. Ну, это тое месца, дзе заўсёды было, дзе заўсёды гарэў вечны агонь. Бачым, маладыя людзі, добрый дзень, вельмі задаволеныя. Відаць, вам спадабаўся парад, так? Так. Расскажите, какие ваши вражения? Где вы были, что вы бачили, как это все оцениваете? Вы по-белорусски, конечно, говорите, но мы не из Беларуси. Ничего, ничего. А откуда вы скажете? Из России. И вы приехали из России полететь в Беларусь, правда? Да. А ці в России такие парады? Ці, может, там лепшие, ці горшие? А не были там ни разу. В России ни разу не были на параде? Не были на этом параде.
У России, акрамя таго, яшчэ і сёлета не праводзіцца парад, забаронены, вы ведаеце, да? Наверное, да, мы не знаем. А што вы думаеце пра тое, што Беларусі ён праходзіць? Ці не баяліся вы ісці вот з пандэміяй? Мы рады, что вы его проводите, не отказались, что не поддаетесь этому вот панике. Да, так. Вечером канцэрт. Збіраецеся на канцэрт ісці? Да. Таксама, да? Да. Ну, дзякуй вялікі, дзякуй. Всего добрага. Ну, уже бачым, што на месцы гледачоў ўжо з'яўляюцца супрацоўнікі камунальных службаў. Напэўна, зараз будуць ужо праводзіць тут нейкую прыборку ці нейкія парадкі наводзіць. Ну, але яшчэ трывае вот гэтая урачыстасць там недалёка ад галоўных трыбун. Добрый дзень. Можа, паразмаўляйце з намі. Віншуем вас са святам, па-першых. Ну і колькі словаў скажыце, чаму вы сёння тут? Ці у разе у вас парад, ці варта было его проводить, до речи? Я пришел сюда, потому что уже годы. Мне всего 21 числа исполняется 75 лет. Аккурат вы ровесник Перемоги, правильно? Вот. Я парад, участие принимал на параде в свое время. Было 20 лет победы в Великой Отечественной войне. Сейчас, как круглая дата, и мне исполняется. Так, вы так. Вот. Ну, пришел посмотреть, думаю, может, больше уже не придется, потому что я инвалид онкологии, 2-я группа, открытая форма. Мацуйтесь, але скажите, так. Мацуйтесь, але ці не боялись у этой сувязи приходить за свое здоровье, ці не боялись идти? Не, я уже проверен так, я ж эти дни тоже не лежу так, выхожу на велосипеде, езжу так. Поддерживаю, не опускаюсь ниже плинтуса. Скажите, Криласка, дякую Богу. Скажите, Криласка, сегодня вот еще на площади Перемоги парад, концерт плануется. Вот что вы про это думаете? По-моему, николи на площади Перемоги концерту еще не было. Це правильно это? Это правильно, конечно. Концерт должен быть. Концерт это вдохновение человека. О чем вы говорите? Это же ничего страшного нету. А что там, где вечный огонь, где сам монумент Перемоги, что в этом месте менавіта, ці правильно? Тоже правильно все. Все правильно. Вот я, видите, значок ношу победы. Так. Да. Вот. Все правильно, все так потихоньку. Ну что ж, сейчас уже годы уходят, как говорят, из песни такой. Память отбивается от рук, молодость уходит из-под ног. Солнышко очерчивает круг, жизненный отсчитывая срок. Так же укладкована наша, так. И еще впоследок я вам сейчас, как я спасался от этой онкологии, я 2 года сделал операцию себе. На жаль, мы мусим еще глядеть, як одну секундочку. Стукнуло по карману, не звенит. Стукнул по-другому, не слыхать. Если только стану знаменит, то поеду в Ялту отдыхать. Дякую велике, всего доброго. Ожидаю поехать в Ялту. Всего доброго. Ну вот, бачите, с таким оптимизмом человек так само переживає всі тяжкості, які зустрічаються на шляху життєвому. І так само прийшов, бачите, порадуватися гэтому урочистій этой сьогоднішній імпрезі. Ну, бачимо так само от ще люди з дітьми малими. Паспрабуем з ними так само порозмовляти, які їхні ураження ад святкаванняў сённяшніх, якія яшчэ не закончыліся, якія яшчэ будуць працягвацца позна ўвечары. Нагадаю, што тэлеканал Белсат вёў прамую трансляцыю з урачыстага парада тут у Менску, прысвечаны 75-годдзю перамогі. Ён яшчэ не завершаны цалкам каля галоўных трыбун, дзе знаходзіцца кіраўніцтва краіны. Там праходзяць выступленні спартоўцаў, але удзельнікі, гледачы, якія прыйшлі самі па сабе не па разнарадцы, бо як шмат казалася сёння, вельмі многія людзі прыязджалі па разнарадцы устаноў, дзе яны працуюць і вучацца.
то тыя людзі, хто прыйшлі вольна паглядзець на это, на вайсковую тэхніку, на парад, яны ўжо пакінулі гэтае месца. Толькі ў самім цэнтры яшчэ застаюцца трыбуны, застаюцца спартоўцы, якія там паказваюць свае выступленні кіраўніцтву краіны. Ну і яшчэ я нагадаю, што сёння ў Бабруйску блогеры мусілі арганізоўваць таксама акцыю альтэрнатыўную, прысвечаную гэтаму дню, але там акцыя была, яе правядзенню строіліся перашкоды, міліцыя забараняла спыняцца машынам у тым месцы, дзе запланаваная сустрэча была. Затрыманыя журналісты Белсату, якія планавалі весці стрым з гэтага месца, з гэтай падзеі. І гэткім чынам стрыму з Бабруйску на сёння ў нас няма, як тое мы абвяшчалі раней. Вось толькі тут падзеі ў Менску, якія нешматлюдныя, асабліва зараз у гэтую хвіліну, калі прыйшла тэхніка, то проста ўжо літаральна адзінкі людзей на вуліцах застаюцца. Бачым, што тут людзі, якія прыйшлі на гэты парад, яны сапраўды вельмі многія падтрымліваюць ідэю яго правядзення, хоць нагадаю, што не удзельнічалі вайскоўцы Расіі, не прыехалі дэлегацыі і Расіі, Украіны і іншых краін, на што хоць запрашаў кіраўнік краіны да ўдзелу, не было гэтых афіцыйных дэлегацый. І праходзіць это святкаванне толькі ў Беларусі, дакладней сам парад праходзіць толькі ў Беларусі, незважаючы на папярэджанне Всесветнай арганізацыі аховы здароўя, якая папярэджвала, што падчас пандэміі каранавірусу варта пазбягаць масавых імпрэзаў. Вельмі многія людзі прыйшлі без масак, бальшыня, можна сказаць, без масак, ці там без пальчатак, без якіх-небудзь сродкаў бяспекі. Ну, спадзяванне, што гэтая небяспека іх міне. Вось, як бачым, зараз таксама ідуць бацькі з дзецьмі з малымі, таксама без нейкіх медычных масак ці пальчатак. Ну і дадам яшчэ, што вот на гэтых апусцелых вуліцах ўсё менш застаецца людзей і каля галоўных трыбун. Там ужо трыбуны гэтыя парушаны, людзі пачынаюць разыходзіцца і каля афіцыйнага месца, афіцыйнай часткі, там, дзе урадавыя чыноўнікі знаходзіліся. Дзякуй вялікі. Нас таксама віншуюць, бачыце, мінакі са святам, якія ідуць з гэтага параду. Вельмі прыемна. Закончилось убийство. Гэткім чынам мы бачым, што працягваецца яшчэ людзі. Добрый дзень. Дозвольте поразмаўляць з вами. Я так разумею, что вы идете там с галоўнай трибуны. Я только не смогу поддержать вашу беседу. Скажите, як вам зручно. Скажите, ласка, ці вы з Менску, ці вы адкуль приехали? Да, из Минска. Дзе вы былі, што вы бачылі? Парад увидели. Дзе стаялі? Ці много было людзей там на тым месцы, дзе вы былі? Можа, былі на галоўных трибунах? Нет, на главных не были. Решили воспользоваться тем, что будет немного людей. Очень понравилось, все хорошо. Сапраўды было не шмат людзей?
Ну, на трибунах было много, но где мы стояли, было очень хорошо. Прекрасно. Дети довольны. Посмотрели все. Скажите, Криласочка, что вы думаете вот про свято, вот вы, у пандемію, свято у пандемії? Вот як ці это вас не смущало, не напруживало? Вы знаете, дело в том, что на самом деле нету толкучки, и на улице, в общем-то, мы, ну, наверное, не очень опасаемся. Да, где-то в общественных местах, там, где можно там за что-то взяться, близко вот чихнуть друг на друга. Вот. А так мы ближе, вот, чем к вам, никому еще не подходили. А скажите, Криласка, чому ви зараз покидаєте це місце? Там, наскільки я бачила, ще... Закончился парад, дети захотели в парк. Может быть, пойдем погуляем чуть-чуть по парку и поедем дальше самоизолироваться. Так, дякую велике. То ви самоізоляції, так? Ну, частично, да. І на самоізоляцію далі, так? Дякую велике, зі святом. Бачимо, ідуть військовці вже так само з оркестра, то бок там уже закончилася гэта частка урачыстая. Треба розуміти, що цілком закончена, вот уже розыходяцца апошнія удзельнікі. Будем ще розмовляти з людьми. Добрый день, добрый день. Я уже давала интервью. Рассказывали, да? Добре, добре. День добрий, ці порозмовляєте з нами? Ай, жаль, а хотілося. Шукаю людей, хто мог би бути на головних трибунах на центральній частці, хто бачив це свято непосередньо перед собою. Ну, бачите, таких людей поки що ми не зустріли. Бачимо, тільки військовці розходяться з оркестра. Значить, вже так само цілком завершена ця імпреза. Спасибо, значит, вас тоже. Гэткім чынам ад пачатку урачыстасці да яе завяршэння вось прайшла крыху больш за гадзіну. Больш за гадзіну трывала гэтая урачыстая частка, ну і зараз ужо, бачыце, расходзяцца. Бачым чалавек з партрэтам, зараз паразмаўляем. Добрый дзень. Скажите, Криласка, расскажите, кто у вас? Не захотели говорить, жаль. З партрэтам, відаць, сваяка, які, можа, ваяваў. Вот чалавек прыходзіў на трыбуну, но, на жаль, не захацеў распавесці, чый партрэт ён нёс. Так. Бачым таксама людзей ужо чынавенскага выгляду, якія ідуць таксама, відаць, з галоўных трыбун. Больш актыўна сталі разыходзіцца ўжо самі ўдзельнікі непасрэдныя. І ўжо цяпер толькі пачалі надзяваць медычныя маскі. Усе гэтыя людзі ішлі на трыбуны без медычных масак. А зараз яны вяртаюцца і ўжо ўсё больш сустракаюцца людзей у медычных масках. З чырвона-зялёнымі стужкамі гэта тыя, хто непасрэдна былі на галоўнай частцы гэтай урачыстасці, у цэнтральнай частцы гэтай урачыстасці. Таксама з чырвона-зялёнымі сцяжкамі і маскі. Ужо сталі з'яўляцца маскі. Тыя, хто вяртаюцца, іх проста апранаюць. А на трыбунах, верагодна, от зараз выціраюць рукі, відаць, антысептыкамі, сурветкамі і ўжо, бачыце, ідуць у масках. Пасля таго, як адбылі гэтую імпрэзу на трыбунах. Бачым, што ўдзельнікі гэтага параду вітаюць таксама нас. І зноў жа я ж кажу, што людзі ўсё больш і больш сустракаюцца ў медычных масках з чырвона-зялёнымі стужкамі, якія былі на трыбунах на галоў.
Покажите, коли разбито. Шмат больш людзей стала ісці ўжо у гэтых медычных масках, шмат больш людзей з чырвона-зялёнымі сцяжкамі, то бок это ўжо апошнія трыбуны разыходзяцца. Тыя, якія былі, відаць, на гэтым свяце ад сваіх арганізацый дзяржаўных, ад сваіх устаноў. Все гэтыя людзі ішлі на свята без ніякіх мер асцярогі, без пальчатак ці масак, але вот зараз уже па выхадзе яны пачынаюць іх апранаць. То есть вот такая рэальная сітуацыя з адвагай удзельнічаць у гэтым свяце. Кажуць, што все адважныя удзельнічаць у свяце, але як толькі выйшлі з урачыстасці, то адразу пачалі апранацца у маскі і прымаць нейкія меры бяспекі, чысціць рукі сурветкамі і антысептыкамі. Ну, ось таким чынам завяршаецца сённяшняя першая палова дня, першая частка юбілейных святкаванняў перамогі, 75-годдзя перамогі, як называюць яго афіцыйна гэта свята. Ну і працягнецца яно яшчэ ўвечары, як я ўжо нагадала, з урачыстым канцэртам на плошчы Перамогі, што сёлета адбываецца ўпершыню ўвогуле на плошчы Перамогі такіх святочных імпрэзаў, канцэртаў яшчэ не адбывалася. Бачым, ідуць удзельнікі арганізацыі «Беларусь» са сваёй атрыбутыкай. Ну, то бок тыя арганізацыі прыдзяржаўныя, якія заўсёды падтрымлівалі такія святы, і вось ягоныя удзельнікі гэтых арганізацый якраз і пакідаюць зараз месца падзеі. Надзетыя ў медычных масках да самых вачэй. Вельмі многія. Нагадаю, што сёння таксама у Бабруйску мелася адбыцца такая альтэрнатыўная акцыя, якую планавалі блогеры для ушанавання памяці загіблых у Другой сусветнай вайне. Але яна у Бабруйску была проста перапыненая супрацоўнікамі міліцыі. Яны перашкаджалі удзельнікам сабрацца ў пэўным месцы, якое было абвешчана. Таксама былі затрыманыя журналісты Белсату. І гэткім чынам з Бабруйску не атрымалася таго стрыму, пра які мы абвяшчалі ў нашых эфірах і які мы анансавалі таксама. Літаральна за колькі хвілінаў верагодней за ўсё, што тут ужо не застанецца следу ад якойсьці масавасці, якая планавалася і якая тут часткова была. Імпрэза эта урачыстая цягам гадзіны ўжо завершылася, і вот уже пакідаюць гэтае месца апошнія удзельнікі свята. Пакідаюць гэтае месца апошнія удзельнікі свята. Яшчэ застаецца на вуліцах вайсковая тэхніка, но трэба разумець, што гэта танк пакінуты для таго, каб гледачы маглі разгледзець вайсковую тэхніку. Не часта з'яўляецца такая магчымасць бачыць баявую тэхніку, танк літаральна побач, але адначасна там няма ніякага масавай прысутнасці, масавай цікавосці людзей ці дзяцей. Толькі і вайскоўцы, і міліцыянты, і вось гэты танк сярод вуліцы чырвоны, якога зрэдку фатаграфуюць все ж такі тыя, хто праходзіць міма, але вялікага ажыятажу і прысутнасці гледачоў не бачна. Вялікай прысутнасці не бачна і в іншых месцах.
глядачы расходяцца ўжо літаральна апошнія. Яшчэ застаецца машына хуткай дапамогі недалёка, з'язджае машына, пажарная машына, якая тут дзяжурыла падчас параду. Ну і ўжо раз'язджаюцца вайскоўцы на спецтэхніцы, і ідуць машыны, ідуць аўтобусы. Відаць, што з удзельнікамі параду, тымі удзельнікамі, якія былі запрошаныя і падвезеныя на гэтую імпрэзу. Раз'язджаюцца з апошняй часткі. Ну, такім чынам завяршаецца сённяшняя імпрэза. Я нагадаю нашым гледачам, што тэлеканал Белсат вёў прамую трансляцыю з параду, прысвечанага вайсковага параду, прысвечанага 75-годдзю перамогі, так называюць яго на афіцыйным узроўні. Так пра гэта кажуць плакаты, расцяжкі тут у горадзе. І ў гэтым парадзе прымалі ўдзел каля 2000 вайскоўцаў, вайсковая тэхніка і авіяцыя вайсковая. Усё гэта прайшло пры невялікай колькасці ўдзельнікаў. Тут уздоўж дарогі прысутнічала хіба сотні, можа на 1000 чалавек прысутных, можа крыху больш. Але зусім малая колькасць гледачоў уздоўж дарог, якія неўзабаве пакінулі месца, як толькі прыйшла вайсковая тэхніка. Таксама нагадаю, што у гэтым свяце не ўдзельнічалі войскі суседніх дзяржаў Расіі, не ўдзельнічалі дэлегацыі суседніх краін, хоць і запрашаў кіраўнік краіны, запрашаў на гэты парад, не было прадстаўнікоў Расіі, Украіны і іншых дзяржаў. Яны таксама адмянілі свае парады ў звязку з пандэміяй каранавіруса. Яна прыйшла толькі ў Менску, толькі ў Беларусі, незважаючы на папярэднічанні Всесветнай арганізацыі аховы здароўя пра небяспеку скаплення вялікай колькасці людзей. І больш за тое, усе гэтыя прысутныя на парадзе людзі не мелі ніякіх сродкаў бяспекі, без масак, пальчатак. І толькі па завяршэнні свята, калі яны сышлі з трыбунаў, то многія ўжо выходзілі, апрануўшы медычныя маскі. Всесветная арганізацыя аховы здароўя папярэджвала, што гэта масавая імпрэза можа пацягнуць за сабой новы рост захворванняў. На ўчорашні дзень у Беларусі іх было больш за 21 000 чалавек хворых на каранавірус. І нагадаю таксама, што сённяшні парад гэта не ўся ўрачыстасць. Сёння ўвечары яшчэ нагадаю таксама, што сёння увечары яшчэ ў Менску адбудзецца грандыёзны канцэрт на плошчы Перамогі, хіба ўпершыню. Такая акцыя адбудзецца ў тым месцы, якое лічылася месцам жалобы. Там гарыць вечны агонь, там ганаровая варта школьнікаў, а раней піянераў. Так вось у гэтым месцы арганізаваныя вялікія экраны, дзе сёння адбудзецца святочны канцэрт. Святочны канцэрт будзе транслявацца на вялікія экраны. Увогуле на эту сённяшнюю імпрэзу выдаткавана больш за 600 000 рублёў. Нагадаю таксама, што у Бабруйску сёння мусіла адбыцца імпрэза, якую планавалі блогеры, але яна таксама была перапыненая. І нагадаю, што з вами сёння працавала Галіна Бакунчык. Мы на сёння развітваемся, заканчиваем наш прамы эфір. І я толькі нагадаю гледачам, што вы яшчэ можаце паглядзець дадаткова на нашым сайце, на нашых каналах відэарэпартажы, як праходзіла падрыхтоўка да свята. А мы з вами развітваемся. До новых сустрэч у эфіры.
Объем большой, труда много, все будет сделано в срок. Мы живем побач, тому можем поглядеть праз вокна. Мне жаль людей, которые будут скученности такой, понимаете? Вот. Нужно последовать примеру России. Вот. Пусть парад будет в воздухе, чтобы меньше людей собиралось, меньше заболели. Надо думать прежде всего о людях. Если парада не будет, это не умаляет того уважения, которое люди испытывают вообще в принципе к ветеранам. Парад будет опасен, потому что большое скопление людей, это по-любому опасно. А раз это признано всем миром, что меньше 1,5 метра это опасно, значит опасно. Добровольно никто не пойдет. Люди, которые себя оберегают, на парад не пойдут. Если меня обяжут, то я вынуждена буду пойти. Отказаться я не смогу. У нас карантина до сих пор нет, ладно, бог с ним, с карантином, но устраивать парад, куда приходят тысячи людей, тратятся огромные суммы на содержание военной техники, которая сейчас отремонтировалась, заправилась бензином и катается, готовится к параду. То есть лучше эти деньги направить на борьбу с коронавирусом, то есть в данной ситуации. И я думаю, что на парад люди, добровольно, по крайней мере, они не пойдут. Однозначно это абсурдное решение проводить сейчас парад. То есть, если бы его не было, я считаю, что ничего бы не произошло страшного. А вот если он будет и произойдет страшное, мы уже этого не сможем отменить потом. Наша семья не пойдет. Мы посмотрим по телевизору, раз оно все равно будет. Во всем мире такое, у нас такое, поэтому или Лукашенко гений, или... Ситуация-то непростая у нас, с коронавирусом, все такое, и парад людное место, конечно, можно, чтобы сюда никто не приходил, и все смотрели удаленно, из домов, это наиболее лучший вариант, я не советую никому сюда приходить, а посмотреть на это удаленно. Думаю, телевидение будет все это снимать, и это будет безопасно. Я не боюсь, у меня вот там молодой человек стоит, поэтому обязывает ситуация приходить. Мы пришли посмотреть репетицию, потому что не хотим идти на 9 мая, чтобы тут столпотворения всякие будут, чтобы, может, не подхватить что-нибудь. Сюда пришли поддержать друга, да, он в роте печатного караула служит. Сложно сказать, почему оно проводится, да, если, в принципе, запрещены массовые мероприятия, да, то есть скопление людей, там, многие, допустим, работают на удаленной работе, да, то есть учеба вся проходит удаленно, то есть, я не вижу смысла в этом, то есть я не знаю, как это объяснить, да, или почему это проводится вообще.